Мяне і яшчэ адну зняволеную, якая была хворая на рак, гналі у прамым сэнсе. Нас гналі праз чыгуначныя рэйкі, і толькі святло фонарыкаў ад канвою, брэх сабак. Было такое ўражанне, што ты ў канцлягеры знаходзішся. Гомельская колония для меня это не страшно, это мерзко. Потому что я там поменяла 10 отрядов. Гэтая калонія падпарадкоўваюць трендам апошнім па расчалавечванні. Задача проста катаваць. У шклоўскай калоніі я мог заўважыць, што як паступова закручиваются гэтыя гайкі. Избиение там это нормальное явление. Если, допустим, в других колониях можно в ШИЗО получить там и 5 суток, и 7 суток ШИЗО, то на единице такое не распространено. В самом ШИЗО тебя продляют, еще могут 10 дать, потом еще 10 дать. Гэта архіпеляг Белах. Новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вами Ганна Соус. У 7 частках мы пройдзем все кругі пекла карнай сістэмы рэжыму Лукашэнкі. Затрымання, суткі, следства, хатнія арышты, хіміі, этапы, калоніі, турмы і жыццё пад наглядам па вызваленні. У гэтым нам дапамогуць былыя палітзняволеныя і сілавікі, праваабаронцы, а таксама нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Гэтая частка пра тое, як катуюць падчас этапаў, а таксама пра найбольш вядомыя калоніі Беларусі – гомельскую жаночую, наваполацкую і шклоўскую. Гэта 6-ы круг пекла. Архіпеляг Белах, 6-ы круг пекла. Этапы і папраўчыя калоніі, прымусовая праца за кратамі. Этап са следчага ізалятара ў калонію – цяжкае выпрабаванне. Праваабаронцы кваліфікуюць этап як катаванне, бо ў нечалавечых умовах палітзняволеныя могуць знаходзіцца ад некалькіх дзён, некалькіх тыдняў да месяца. Цягам гэтага часу ані родныя, ані адвакаты нічога не ведаюць ні пра вязняў, ні пра тое, куды іх вязуць. Былая палітзняволеная Вольга Класкоўская правяла больш за 2 гады за кратамі. Яе асудзілі за ўдзел у пратэстах у кастрычніку 2020 году. За гэты час яе двойчы судзілі ў палітычна матываваных крымінальных справах. Яна адбыла ў ШЗА і ПКТ агулам амаль 5 месяцаў і прайшла праз 10 этапаў. Самае галоўнае ў этапе, канешне, гэта стрэс, гэта выпрабаванне чарговае, але нават побытавае, скажем так, нязручнасці нашмат лягчэй перанесці, калі табе трапляецца добры канвой. Збольшага ўсё залежыць ад канвою, якім будзе твой этап. І ў большасці выпадкаў мне шанцавала з канвоем. Звычайна гэта былі маладыя хлопцы, якія даволі нейтральна ставіліся да палітвязняў, а часта бывала так, што і нават добразычлівыя нейкія жэсты дэманстравалі ў стасунку да нас, дазвалялі нам перамаўляцца паміж сабой, спяваць песні. Я вельмі часта спявала муры, пагоню. Палітвязні ў асноўным гэта хлопцы былі, вельмі уважліва слухалі, была цішыня ў вагоне, а пасля апладзіравалі і крычалі «Жыве Беларусь». Хаця былі і цяжкія, вельмі цяжкія этапы. З Жодзіна на Валадарку. Гэта быў 20-й год, мяне этапавалі з Жодзіна ў Менск. Канвой трапіўся вельмі злы, вельмі агрэсіўны. Вязняў этапуюць у кайданках. Вялікія торбы яны вымушаныя несці скаванымі рукамі. Пакурыць немагчыма. Часта асуджаныя просяць перад этапам не перадаваць рэчаў у перадач, каб лягчэй было весці майно з сабой. Прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў Белпол, былы супрацоўнік крымінальнага вышуку Владзімір Жыгар, тлумачыць лагістыку і арганізацыю этапу з пункту гледжання сілавікоў. Если мы говорим о перевозке заключенных поездом, вагонами Столыпина, то это происходит ночью. Это к определенному времени. В ВВС приносится список, кто там приезжает с этапа, либо кто уезжает на этап. Формируются дела, подготавливаются личные вещи, подъезжает конвойная машина, выходит конвойная группа, чаще всего состоящая из сотрудников как ИВС, так и сотрудников того или иного райотдела. Людей
помещают в конвойную машину, и с сопровождением она едет на железнодорожный вокзал, где к проходящему поезду прикреплены вагоны. Машина подъезжает в упор к входу или там, выходу из вагона. Открываются двери, передаются сначала личные дела, и уже непосредственно сотрудники, которые принимают людей, они уже по списку заводят людей в сам вагон. Но тут надо понимать, что вот на этом уже там, возможности там, милиции заканчиваются. Дальше они уже находятся в юрисдикции департамента исполнения наказаний. На одной пассажирской станции может подъехать там 5-6 машин, там они представляют разные РОВД, и все, и всех грузят. И этапы, они, по-моему, по четным числам. То есть этапы из ИВС, из отдела в СИЗО, а этапы из СИЗО в ИВС по нечетным. Там нет никаких компьютерных систем, нет никаких баз данных, там все вписывается вручную. Як можна падрыхтавацца да этапу? Што могуць зрабіць родныя палітзняволеных? Раіць праваабаронца вясны Наталья Сацункевіч. Калі чалавек знаходзіцца яшчэ ў СІЗА да суда і потым да разгляду апеляцыі, то можна і варта рабіць грашовыя пераводы. Па-першае, чалавек атрымлівае інфармацыю аб гэтых пераводах, гэта яго падтрымлівае як увага, салідарнасць. Па-другое, гэтыя грошы проста застануцца на рахунку і паедуць далей з чалавекам у калонію. І калі не будзе дадатковых абмежаванняў і спагнанняў, то ён зможа выкарыстоўваць гэтыя сродкі ў турэмнай краме. На жаль, усе палітычныя вязні стаяць на ўліку є схільныя да дэструктыўнай дзейнасці і вельмі часта выкарыстоўваецца гэтае абмежаванне, калі вязень можа выдаткаваць толькі 2 базавыя велічыні на месяц у турэмнай краме. Але ўсё роўна грошы могуць быць, яны не прападуць. Відавочна, што мільёны там не патрэбныя, але нейкі запас добра, каб быў. Ну і па-другое, наконт этапу сам вязень мае парады ўжо не пачуе. Але для родных добрай крыніцай інфармацыі можа быць інфармацыя ад звычайных вязняў, не палітычных. У Беларусі вельмі шмат людзей, якія прайшлі праз крымінальныя справы, СІЗА, калоніі. Ёсць групы ў аднакласніках, кантакце, вайберы, чаты. Людзі родныя абмяркоўваюць, як спрасціць этап, якую торбу лепей перадаць перад этапам, якія рэчы забраць, нешта даслаць. Гэта, канешне, патрабуе ад родных працы. Да гэтага трэба рыхтавацца. Але гэта нашмат спрасціць жыццё вязня і дасць яму упэўненасць, што яму, па-першае, дапамагаюць, а па-другое, што пра яго памятаюць. Пасля этапу палітвязень трапляе найчасцей у калонію. Всяго ў Беларусі 17 папраўчых калоній з улікам адной для непаўнагадовых. Яны падзеленыя на некалькі відаў строгага, агульнага, узмоцненага і асаблівага рэжыму. Апошні найгоршы. Гэта калонія нумар 13 у Глыбокім. Праваабаронцам вясны вядома пра 2 палітвязняў там. Гэта Мікола Статкевіч і Віталь Мельнік, рэйкавы партызан, якому прастрэлілі ногі. Ёсць і іншае адрозненне, пра якое кажа прадстаўнік аб'яднання былых сілавікоў «Байпол» Александр Ракіцкі. Ён служыў пракурорам аддзелу па наглядзе за законнасцю выканання крымінальных пакаранняў з 2003 по 2008 гады. На сегодняшний день колонии подразделяются на 2 вида. Это исправительная колония для лиц, ранее отбывавших наказание в виде лишения свободы, и для лиц, ранее не отбывавших. Возьмем мужские колонии для лиц, ранее не отбывавших наказание. На сегодняшний день это, насколько мне известно, ИК-2 Бобруйск, ИК-17 Шклов, ИК-1 Новополоцк, ИК-3 Витьба и ИК-15 Могилев. Як вызначаецца, у якую калонію якіх палітвязняў адпраўляюць? Направляет в исправительную колонию департамент исполнения наказаний, так называемый специальный отдел. Этим занимается в департаменте исполнения наказаний. Логика такая, в зависимости от наполнения, от того, проходили ли по одному делу осужденные, то есть не должны содержаться, то есть, как правило, не должны содержаться в одной колонии лица, которые проходили по одному уголовному делу, соучастники. Если мы берем 4500 или 1500 политзаключенных, то распределите на 5 колоний, то получается по 300 человек будет на одну колонию. Якія могуць быць першыя крокі па прыбыцці ў калонію? Праваабаронца Наталья Сацункевіч працягвае.
Важна проста глядзець, што адбываецца навокал. Бо сістэма збудавана такім чынам, што чалавеку звычайна тлумачаць розныя правілы, фармальныя і нефармальныя. Ну і чалавек абірае, якія з іх яму пасуюць ці не. Зараз у кожнай калоніі знаходзяцца дзесяткі палітвязняў, і проста немагчыма не камунікаваць з імі. І палітвязні звычайна адзін аднаго падтрымліваюць, могуць нешта падказаць, параіць, варта проста арыентавацца на гэта. Гэта архіпеляг Белах, новы падкаст радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соусь. Мы раскажам, як пабудаваны архіпеляг Белах знутры, на чым ён трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасці вы пачуеце парады былых палітвязняў, былых сілавікоў і праваабаронцаў, як прайсці архіпеляг Белах з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізычнага здароўя. У Беларусі 3 папраўчыя калоніі для жанчын. Гэта калонія закрытага тыпу нумар 4 ў Гомлі, куды, як правіла, накіроўваюць тых, хто быў асуджаны ўпершыню. І калонія нумар 24 пад Рэчыцай, вядомая сваімі жорсткімі ўмовамі ўтрымання. Сюды трапляюць паўторна асуджаныя. Нядаўна ў Баранавічах з'явілася новая пенітэнцыярная ўстанова для жанчын, папраўчая калонія пасялення нумар 10. Створаная на базе закрытай ў 2022 годзе папраўчай калоніі адкрытага тыпу нумар 52, дзе адбывалі хімію асуджаныя мужчыны. У Баранавіцкую калонію адпраўляюць асуджаных жанчын з гомельскай ПК нумар 4 пасля замены пакарання на мякчэйшае. Праваабаронцы адзначаюць, што гэтая мера не тычыцца палітычных зняволеных. Гомельская калонія нумар 4. Вязніца большасці палітзняволеных жанчын. Начальнік Дзяніс Толстянкоў. Адразу магу сказаць, што гомельская калонія найгоршае месца. Гэта рэальная страшэнная катоўня, установа сталінскага тыпу. І знаходзіцца там выжываць, трымацца вельмі цяжка. Самыя страшныя, драматычныя пякельныя ўспаміны звязаныя менавіта з гомельскай калоніяй. Успамінае былая палітзняволеная Вольга Класкоўская. Калі я толькі туды заехала ў сакавіку 21 году і апынулася ў аператыўным аддзеле, я ўбачыла на сцяне вялізны партрэт Фелікса Дзяржынскага, а пазыўныя супрацоўнікаў у рацыі гучалі Лубянка, Лубянка 1, Лубянка 2, Лубянка 7. І гэта вельмі яскравыя дэталі, якія вельмі яскрава сведчаць пра норавы ў гомельскай калоніі. Я тады адразу зразумела, што мяне там чакае. І я не памылілася. Гэта фашысцкі канцлагер. І умовы невыносныя, створаныя там, асабліва для палітвязняў. Іх катуюць і іх гнояць. Чалавечае жыццё абсалютна нічога не вартае там. Вядома, што на канец 2023 году ў гомельскай жаночай калоніі нумар 4 трымалі больш за 100 палітзняволеных жанчын, у тым ліку маці непаўналетніх дзяцей, пенсіянерак, журналістак і грамадскіх актывістак. Гэта вязніца Марыі Калеснікавай, Кацярыны Андрэевай, Алены Гнаўк, Дар'і Лосік ды іншых палітзняволеных жанчын. Наталю Хершы вызвалілі ў лютым 2022 году пасля 17 месяцаў зняволення. Пасля вызвалення яна вярнулася ў Швайцарыю, грамадзянства якое мела апроч грамадзянства Беларусі. Наталю Хершы асудзілі на 2,5 гады калоніі за тое, што на жаночым маршы яна нібыта сарвала за мапаўца балаклаву, якую папраўдзе не сарвала. У гомельскай калоніі яна адмаўлялася шыць форму для сілавікоў і правяла 46 дзён у ШИЗА. Колония, да, Гомеля, допустим, это настоящая изоляция, информационная тоже. Для меня колония города Гомеля – это самое худшее место моего заключения. Еще и потому, что везде, в каждой минуте пребывания там, это присутствие стресса. Стресс невероятно огромный, стресс. Во всем этом ты еще замечаешь, что у тебя нету приватной сферы, вообще отсутствует. Даже когда ты идешь в туалет, ее просто нету. Этого, может быть, ты не замечаешь в СИЗО либо в тюрьме, но в Гомеле, когда с тобой рядом вместе в одном отряде 120 человек, это особенно заметно. Даже с какой-то радостью воспринимала время моей изоляции в здании ШИЗО, потому что я хотя бы была ограничена от воздействия этого стресса.
Паводле непацверджаных звестак у гомельскай калоніі адбываюць пакарання каля 3000 жанчын. Пра ўмовы гэтай вязніцы расказвае былая палізняволеная Ганна Вішняк. Ганна былая валянтэрка тэлеграм-каналу «Вадзіцелі 97%», якая правяла 2,5 гады за кратамі. Палову часу ў гомельскай калоніі яна правяла ў ШИЗА і ў так званым прэс-атрадзе. У такі атрад звычайна пераводзяць зняволеных, якіх адміністрацыя хоча, так бы мовіць, выхаваць. Ганна Вішняк некаторы час жыла ў адным будынку з палізняволенай Марыяй Калеснікавай. Я была в 14-м, она в 18-м. 14 и 18 это одно и то же здание, просто разные подъезды и разные этажи. Это очень старое здание с ужасной сантехникой, с ужасными туалетами просто. Лучше бы это были какие-нибудь деревенские биотуалеты на улице, чем те унитазы, потому что это просто вот мерзко. Там же были бельевые швы. Да, мне приходилось швы, значит, одежды, швы вот, свитера прижигать кипятильником, потому что в швах собиралось очень много вот этих вот бельевых шей, и, вариантов других не было. Это было ужасно. И это как бомжатский отряд, скажем так. Там отряд сразу, когда заходишь, там нарисована такая бутылка внизу с огоньком, якобы горючая смесь, чтобы люди сразу понимали, в какой отряд попали. В основном это выпивали очень-очень сильно, а сейчас вот находятся там. И это люди, которые не следят за гигиеной от слова совсем. По опыту, вот чем хуже санитарно-бытовые условия, тем, в принципе, относительно нормально по отношению и относительно не такие гадкие люди с тебя окружают. Вот это вот я поняла четко, потому что когда я попадала в достаточно чистые, аккуратные отряды по санитарии, с людьми, которые моются, но знаете, моются они внешне, но это были ужасные люди. Конечно, везде были исключения. В любом отряде было хотя бы пару человек, с которыми можно было поговорить. Я сейчас не говорю о политзаключенных, естественно, потому что сейчас, позже уже стало политзаключенных в каждых отрядах. Беларуская нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевич сочыць за лёсамі многіх палізняволеных жанчын і моцна спачувае ім і ўсім палітвязням. Я вспоминаю очень Катю Андрееву. Я ее знаю. Красивая такая, очень умная девушка. По-моему, это была очень хорошая журналистка. И вот я себе представляю, как ее везли по этапу с этими собаками. Это в темноте. Что должна была эта хрупкая и такая изящная девушка пережить, а потом привыкнуть к этому быту ужасному. Женщины, вот, которыми я встречалась, они рассказывали, что когда их срок кончался, они уходили, и что они оставляли своим подругам трусы, чтобы была возможность менять трусы, там нижнее белье, все. Даже страшно представить, какая-то форма унижения. И я думаю, тысячи людей, которые прошли тюрьмы, а тем более там в колониях были, это будут больные люди. Не будет больны почки, желудок. Это будет огромная проблема. И, по-моему, власти добиваются этого. Как бы человек, его не убили, не расстреляли, но его сделали инвалидом. Это ее форма, тоже современная форма мести. И я думаю еще о Марии Колесниковой. Мария, которую мы все очень любили, такая красивая. Вот я вижу ее облик, как она всегда улыбается. Она была каким-то символом таким радостным. Вот нам часто ставят вину, почему вы не стреляли, почему вы не жгли шины. Но мы тогда в тот момент не были готовы. Это настолько внезапно. Мы сначала думали, что революция – это праздник, а мы очень дорого за нее заплатили. Шклоўская папраўчая калонія нумар 17. Месца гібелі палітвязня Вітольда Ашурка. На момант смерці Вітольда Ашурка начальником калоніі быў Александр Корніенко. Этот человек был, мне он себя отчувал, как царь некий таки. Что хочу с человеком, то и зроблю. Полное безмежье. Вот у меня вот такое отчувание возникло. То есть он мог отдать любые загады и его выконать. Любые. Потому что человек не оборонен там ничем. Успамінае былы палітвязень Віктор Пархімчык. Приезжала прокуратура и ходили яны по так званому Бродвею, это назывался Бродвей, поміж отрядами.
У него цікавая картина. Вот стоять этих 3 прокуроры и с такой хитрой ухмылкой. Жалобы есть? Тишиня. Ну хто ж собі захоче підписатися, максимум, смертний присуд? Конечно, жалоб нема. Шклоўская папраўчая калонія нумар 17 была ўтвораная ў 1980 годзе. Паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», на канец 2023 году там знаходзілася не менш за 90 палітвязняў. Там сядзелі палітык Павел Севярынец, філёзаф Владзімир Мацкевіч, цяпер там сядзіць барабаншчык з маршаў Аляксей Санчук ды іншыя палітвязні. Паводле афіцыйных звестак ва ўстанове утрымліваецца ў сярэднім каля 1500 асуджаных. Былы палітзняволены Віктор Пархімчык на момант смерці Ашурка адбываў пакаранне на хімію ў Камянецкім раёне. За адмову пешу хадзіць 25 кіламетраў на працу яго перавялі ў Шклоўскую калонію. Там Пархімчык прабыў 4 месяцы, з вясны па канец лета 2022 году. І тады я ўжо пачаў разумець, што дна няма. В гэтай прорве гулагаўскай яно адсутнічае, бо я яшчэ на каранціне 2 разы ў карцере аказаўся. Нельга было, напрыклад, займацца спортам палітвязням, там хадзіць на стадыён. Самае апаснае для іх было гэта калі палітвязні пачынаюць аб'яднацца. Як могуць 50 вертухаяў 5000 зэкаў ахраняць? Бо гэтая толпа іх просто знясе, калі што. І это таксама тонкая навука іхняя, як ім гэта рабіць. Раз'ядноўваць, своечасова бачыць лідараў, вакол якіх гуртуюцца іншыя людзі. І там я меў магчымасць пабачыць, добра зразумець, як працуе таталітарная сістэма ў цэлым. Пархімчык трапіў у калонію ўжо пасля смерці Ашурка. Ён шмат чуў ад іншых палітвязняў пра тое, што там адбылося. З ліку супрацоўнікаў калоніі іх таксама ёсць сегрэгацыя. Ёсць людзі, якія не б'юць вязняў. Іх, я думаю, што можа процентов 75-80. И есть 20% это так называемая оперотдел. И они подпаракуются наместнику Корниенко. И вот этих людей это задача бить и катовать. И той человек, який забивал Ашурка, и он, я думаю, что просто непрофессийно свою працу выконал. Я в двукосцях это кажу. Потому что, учесть за все, он просто перегнул пал, перестарался. И он, может, и не хотел забивать, или Ашурок, он такие... Ну, все казали про его принциповость. Что я, на белорусской мове там размаўлял, там не могли его заставить там инакш там. То есть он ничего не робил незаконного, але он не показывал вот этого рабского подпорядкования системе. Тым самым ён мог вызваць просто бешанасць у вертухаев, бо чалавек, які працуе в гэтай сістэме, яго праходзіць такая, ведаце, прафесійная дэфармацыя. Не ўсе, але большасць з іх становіцца просто клінічнымі садыстамі. І калі у гэтага чалавека, які думае, што перад ім просто жывёла, як сабака, якую ён можа аддаваць загады, а тая павінна іх выконваць гэтыя загады. А тут атрымоўваецца, што, ведаеце, як, непаслушны. І он, як, мяне так все боятся, а гэта не боится. И тому я думаю, что это вызвало остервенение его просто. Как у клиничного садиста, уже просто жывёльные такие вот некие инстинкты, и он перестал просто различивать свою силу. Там не все так гладко было для его. Пасля таго, як ён все зрабіў. Ён было на нейкі час не працаваў там. Но по моей інфармацыі ён зараз зноў вярнуўся туды. Пра тое, што стала прычынай гібелі Ашурка, разважае былы супрацоўнік прокуратуры Александр Ракицкий. Информации недостаточно для того, чтобы делать какие-то определенные такие выводы, но предположить вот в этом конкретном случае можно, что он подвергался со стороны администрации колонии насилию. В каком ракурсе, в каком ключе, это сложно сказать, но видео, по крайней мере, то, которое там было, которое видели, и та информация, которая поступала из колонии, свидетельствует о том, что в отношении него
сотрудники колонии применяли недозволенные меры воздействия незаконно. Мяркуецца, што ў свой час на камбінаце будаўнічых матэрыялаў і вырабаў пры калоніі працаваў Александр Лукашенко. Старажылы калоніі сцвярджаюць, што Лукашенко быў і непасрэдным супрацоўнікам ПК-17. Аднак у афіцыйнай ягонай біяграфіі пра гэта не згадваецца. Віктор Пархімчык працягвае. Ведаюць, кажуць, старыя зэкі, там же есть люди, якія з 90-х яшчэ сядзяць. Крымінальнікі такія, калі вот яшчэ бандитизм таким вот был, махровы в Беларусі. І яны рассказывали мне про працу Лукашэнкі там, что ён там хадзіў, там насамрэч, потым начальнік промкі зрабіў вялікую кар'еру, калі Лукашенко да ўлады прыйшоў. Ці выпадкова, што першая смерць палітвязня адбылася ў калоніі, дзе раней працаваў Лукашенко, разважае прадстаўнік Байпол Александр Азаров. Может быть и выпадково. Я не думаю, что специально они придумывали убить политзаключенного именно там, где служил Лукашенко. Но вся система создана так, чтобы политзаключенный подвергался всевозможным наказаниям, унижениям, взысканиям, всему, что возможно причинить ему боль. И чтобы он осознал то, что протестовать против режима больше нельзя, чтобы он освободился, и у него таких даже мыслей не возникало. Новаполацкая папраўчая калонія нумар 1, вязніца Віктара Бабарыкі і Ігора Лосіка. Начальнік Руслан Машадзеў, былы начальнік Андрэй Пальчык. Калонія размешчана ў старых бараках будаўнікоў заводаў «Нафтан» і «Полімір». Пасля заканчэння будоўлі там зрабілі папраўчую калонію, якую ў 2014 годзе перапрафілявалі пад ЛТП нумар 8. Праз 3 гады ЛТП зноў ператварылі ў калонію для агульнага і ўзмоцненага рэжыму і прысвоілі ёй нумар 1 пасля ліквідацыі Менскай папраўчай калоніі нумар 1. Сярод палітвязняў на Новаполацкай калоніі цяпер знаходзяцца журналісты «Свабоды» Ігор Лосік і Андрэй Кузнейшык, а таксама экс-кандыдат у прэзідэнта Беларусі Віктар Бабарыка. Паводле праваабаронцаў, там не менш за 95 прызнаных палітвязняў, а калі лічыць і непрызнаных, то значна больш. Працягвае прадстаўнік аб'яднання былых сілавікоў Байпол Александр Ракіцкі, які працаваў пракурорам аддзелу па наглядзе за законнасцю выканання крымінальных пакаранняў. Это касается не только Новополоцкой колонии, касается вообще всех исправительных учреждений, исправительных колоний в Беларуси. То есть очевидно, что есть, скажем так, политический заказ, который идет непосредственно от Лукашенко, министра внутренних дел, создать максимально невыносимые условия содержания для политзаключенных. Цель – это посеять страх в людях, в белорусах. И если берем мы общую такую цель, и конкретно в отношении лиц, которые осуждены по политическим статьям, политзаключенным, то сломать их волю к жизни, волю к переменам, уничтожить человеческое достоинство, скажем так. Былы палітвязень, колішні прэсавы сакратар штабу Святлана Ціханаўская Александр Кабанаў, які адбыў 3-гадовае зняволенне, у тым ліку ў Новаполацкай калоніі, сведчыць, што каля 10% зняволеных прызнаныя палітвязні. Для политических созданы особые условия. Начнем с того, что это 10-й профучет. То есть это экстремизм и иная деструктивная деятельность. Все, кто по политическим мотивам, неважно по какой статье, им в колонии дают этот 10-й профучет. У них рабочая неделя больше, чем у остальных заключенных. Если люди там ходят на промзону 3 раза в неделю, 2 раза в неделю зачастую на тяжелые работы, плюс различные смены, то политзаключенные ходят практически каждый день, кроме воскресенья. Ну, при мне это было. Суббота тоже был рабочий день. Второе, практически все политзаключенные, их всех буквально в течение ближайшего месяца, как только они приехали в колонию, их делают злостными нарушителями режима. То есть на них начинают составлять различные акты о нарушении там, формы одежды, не поздоровался, не так посмотрел, цепляются за все на свете, и практически всегда эти акты, они не обоснованы. Просто вот администрация так решила. Злостный нарушитель режима – это ШИЗО, то есть практически все идут в ШИЗО, сидят там какой-то срок, и эти люди, они не подпадают уже ни под УДО, ни под амнистии там, и так далее. Плюс у них урезанная товарка. Если у всей колонии 5 базовых в месяц, то у злостников это 2 базовых в месяц. Стараются лишать передач,
стараются лишать посылок, стараются лишать свиданий. Идет такое давление сильное. Плюс на звонки, значит, по ПВРу тому же. Все ходят раз в неделю. Политические, я, допустим, вообще ни разу на звонок не попал за то время, когда я там был. Политические ходят гораздо реже, бывает и раз в месяц, бывает там 2 раза в месяц. При этом их разговор происходит в присутствии оперативного сотрудника. Он сидит рядом и слушает, о чем идет разговор. Палітвязень папраўчай калоніі нумар 1 былы прэтэндэнт на кандыдата ў прэзідэнты Віктар Бабарыка у канцы красавіка 2023 году з цялеснымі пашкоджаннямі трапіў з калоніі ў шпіталь. Дагэтуль дакладна невядома, што здарылася з палітвязням і які стан ягонага здароўя. А вось дзе трымаюць Віктара Бабарыку, збольшага вядома, кажа прадстаўнік Байпол Александр Ракіцкі. Думаю, что, как и сотни других политзаключенных, он на сегодняшний день находится в помещении камерного типа. Это, скажем, один шаг до тюремного режима. Таких заключенных, как Виктор Бабарыка, на сегодняшний день известно порядка там что-то 130, по-моему, человек. Нобелевская лаўрэатка Светлана Алексеевич называе Віктара Бабарыку самым сур'ёзным праціўнікам Лукашэнкі. Я разговаривала тогда с людьми, когда вот подписи собирали за кандидатов, то все хотели какого-то другого человека, даже не с оппозиции, а какого-то другого человека, который имел доказательства, что он может делать дело. Да? Виктор Бабарыка как раз и был таким человеком. И несмотря даже на то, что внешне он казалось, что у него нет сил для этой большой борьбы, нет, он оказался способным на это. Он был очень умный человек. Мне очень нравилось, как он говорил, что вот все, что я есть, это моя жена. Его жена трагически умерла, погибла. Вот. Это она меня сделала таким, как я есть. Вы знаете, вот мужчина, который способен это сказать, это удивительный мужчина. И всегда, когда с ним говоришь, у него было интересное мнение, он много читал, много думал. Я думаю, что они его никогда не сломают. Это не тот человек, которого можно сломать. Даже ценой жизни, мне кажется, он не уступит, хотя мы видим, как его унижают. Но мы с вами никогда не слышали, чтобы он дрогнул, чтобы что-то нет. Ни он, ни его сын, которые... Они были друзья, и они как бы всегда были вместе, и там они вместе. Нет, эти люди не сдадутся, они остаются символом борьбы. Палітвязень Валянцін Тлабачоў быў у наваполацкай калоніі са студзеня 2022 году да лютага 2023. З Бабарыкам, конечно, бачыўся, асабліва з ім размаўляць было складана, таму што там даносілі ці актывісты, ці там адміністрацыя могла заўважыць, што ты там размаўляеш. Ну, так крыху, конечно, кантактаваў, ён тады яшчэ выглядаў бадзёра. Што з ім зараз, гэта ўвогуле невядома. Ну, з Лосікам таксама я быў знаёмы. Калі ён даведаўся, што яго жонку затрымалі, ён там быў увогуле. Шмат яго хто успакойваў, ён там плакаў. А так, трымаўся ён таксама бадзёра, пазітыўна. Шчыра кажучы, усё гэта вельмі цяжка гэта пераносіць. Такая нагнятаючая абстаноўка там. Былы начальнік калоніі Андрэй Пальчык больш не займае гэтай пасады. Паведамлялася, што пры Пальчыку вязняў там білі, стваралі ім нечалавечыя ўмовы. Праваабаронцы заявлялі, што ведаюць выпадкі, калі Пальчык асабіста браў у гэтым удзел. На пачатак лютага 2024 году праваабаронцы вясны зафіксавалі каля 55 тысяч выпадкаў рэпрэсій з пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. За гэты перыяд не менш за 4500 чалавек асудзілі паводле крымінальных справаў. Блізу 1500 чалавек з гэтага спісу палітычна зняволеныя. Фактычная колькасць палітвязняў можа быць большай. Паводле ацэнак ПАРЭ, ад 200 до 500 тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць краіну ў выніку палітычных рэпрэсій пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 году. На свабодзе пасля адбыцця тэрміну ці пасля ўцёкаў каля 1400 былых палітвязняў. Паводле колькасці палітвязняў на колькасць насельніцтва Беларусь цяпер апярэджвае Іран і Венесуэлу. У
папраўчых калонях выкарыстоўваюць практычна рабскую працу зняволеных. Сайт дэпартаменту выканання пакаранняў нагадвае старонку з бізнес-прапановамі продажу тавараў, якія вырабляюць зняволеныя. За сваю працу вязні атрымліваюць сімвалічную плату. Напрыклад, заробак у магілёўскай калоніі за ачыстку дратоў, брудную шкодную для здароўя працу складаў 74 капейкі ў месяц, паводле ўспамінаў былога вязня. Аб прымусовай працы за кратамі расказвае былы палітвязень, праваабаронца Леонід Судаленко. Ён адбываў пакарання ў Віцьбе папраўчай калоніі нумар 3. Кожны, хто там знаходзіцца, калі ён не пенсіянер і не інвалід, ён павінен працаваць. Калі я туды папаў, мяне размеркавалі на лесапільню, да, разнарабочим, так званым, я браў метлу і падметаў гэтыя апілкі. Мне налічваліся якіясьці капейкі, але на асабісты рахунак гэтыя грошы не прыходзілі. Калі ўжо вызваліўся, мне выдалі даведку аб маіх заработках, там ад 1 рубля до 3 на месяц мне налічвалі. Потым праз 8 месяцаў мяне перавялі на разборку гэтых каляровых дротаў. Гэта такая таксама ручная праца. Я, як правовы інспектор працы, былы незалежнага прафсаюзу радыёэлектроннай прамысловасці. Скажу, што бяспекі працы там няма, наогул ад слова няма. Рукі заўсёды паколаты, ты працуеш без пельчатак. Ну, калі толькі родныя не прышлюць, ну, напрыклад, усім прысылаюць родныя, мне таксама дасылалі гэтыя аднаразовыя пельчаткі, каб менш калолі дратамі гэтыя рукі, каб менш рэзаўся. Былы палітзняволены Віктор Пархімчык сведчыць пра выпадкі, калі працу палітвязняў на так званай хіміі выкарыстоўвалі і прыватныя камерцыйныя структуры. Я працаваў у тым ліку на прыватных фірмах. Это людзі, звычайныя беларусы, якія таксама падкія на працу гэтых палітвязняў. Яны сярод нас. Не трэба думаць, што толькі вертухаі і спадкаемцы расійскага ГУЛАГа гэта робяць, гэта людзі ў пагонах. Не, звычайныя бізнесоўцы могуць таксама не глуншацца такой справай. Сучасная пенітэнцыярная сістэма функцыянуе такім чынам, што многім палітвязням пасля некалькіх адседак у ШИЗА мяняюць рэжым на больш жорсткі і пасля новага суду пераводзяць з папраўчых калоніяў на турэмны рэжым. Так палітвязня мастака Алеся Пушкіна перавялі з Івацевіцкай калоніі ў Горадзенскую турму, дзе ён загінуў ад пагаршэння стану здароўя ў выніку нечалавечых умоваў і неаказання медычнай дапамогі. Сёмаму кругу пекла Жодзінскай, Магілёўскай і Горадзенскай турмам прысвечаная 5-я частка падкасту «Радыё Свабода» «Архіпеляг Белах». З вамі была Ганна Соусь.